У сярэдняй школе вёскі Вялікія Матыкалы новыя раздзявальні з душавымі і санвузлом. Хуткімі тэмпамі рамантуюцца і малая, і вялікая спартыўныя залы. У кабінеце хіміі ўжо заменена падлогавае пакрыццё і укладваецца плітка. У кабінетах матэматыкі пафарбаваны сцены, столь і падлога. У планах капітальны рамонт санвузла для персаналу на першым паверсе. Завершыць усё плануюць за лета. Перед окончанием учебного года у нас велись масштабные работы по благоустройству школьной территории. На средства, выделенные спонсорами, произведена замена асфальтного покрытия на тротуарную плитку. Все это было закончено в преддверии 30 мая, где и прошла первая линейка, посвященная окончанию учебного года. Дзякуючы праекту мадэрнізацыі сістэмы адукацыі Рэспублікі Беларусь на 2016-2020 гады за кошт сродкаў пазыкі Сусветнага банка вядуцца рэканструкцыя і капітальны рамонт 34 устаноў агульнай сярэдняй адукацыі. У 86 кабінетах фізікі, хіміі, біялогіі, інфарматыкі з'явіцца новае сучаснае абсталяванне. Если говорить о серьезных ремонтах, которые у нас проводятся, это пристройка к средней школе деревни Черни на 12 кабинетов и спортивный зал за счет проекта модернизации системы образования Республики Беларусь. За счет областного бюджета у нас проводится пристройка групповых помещений к садику в деревне Скоки, и будет начинаться капитальный ремонт конструкции в ясли-садах деревни Большие Матыкалы и деревни Остромечево. Акрамя маштабнай прыбудовы да школы ў вёсцы Чэрні, ў самой школе ўжо адрамантаваны кабінеты, аднаўляюцца спартыўная зала і калідоры. Па вызначаным плане ідзе капітальны рамонт і ў гімназіі нумар 2 Брэста. В настоящее время в гимназии номер 2 мы производим реконструкцию раздевалок. На данный момент произведены работы по укладке плитки, подготовке стен для укладки плитки, монтаж гипсокартона, шпатлевка стен под покраску. За счет средств внебюджетной деятельности производится ремонт кабинета информационных технологий и всех помещений в гимназии. Также за счет средств бюджета к новому учебному году будет поставлено 30 новых окон и закуплена мебель для игровой комнаты. На рамонтныя работы па падрыхтоўцы устаноў адукацыі да новага навучальнага года запланавана выдаткаваць звыш 14 мільёнаў рублёў, 2,5 мільёны ўжо асвоена. Дарэчы, гэтаму пытанню было прысвечана і апошняе пасяджэнне абласнога выканаўчага камітэта. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс засяродзіў увагу на праблемных момантах у падрыхтоўцы школ. В ряде регионов затягиваются сроки проведения ремонтных работ, включая модернизацию пищеблоков. Недостаточными темпами проводится работа по оснащению учреждений среднего образования учебным оборудованием. С начала года профинансировано всего 12,5% от запланированных на текущий год средств. Не во всех школах созданы необходимые условия для занятий физической культурой. Пастаўлена задача: усе установы адукацыі павінны быць гатовы да новага навучальнага года да 20 жніўня. Алеся Семановская, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».